Вітанки, вітанки. Пішло, ні? Так, мабуть, треба зробити трошки тишей. А, і ще, мабуть, варто вирубити Spotify, каб нам раптовно не подрубилася музика якая-небудь. Так. О, Беляшек ужо глядзіць, там гэта самае. Пачаўся Саммерфест. Так, ну нібыта працуе. Давайте паглядзім чатик. Так, хоп, хоп, хоп. Пайшло. Пынк. Прайшло. Працуе. Карацей. Сёння мы працягнем тренд мінулага стрыму. Мінулага па гэтай гульні, вядома. Калі мы просто швэндаліся па станцыі, без сюжэту, просто адпачываючы. Зараз я хочу гэта прыцягнуць. Я пасля ўчорашняга стрыму, учорашняга, божа. Вітанкі, Рогана, вітанкі. У меня сёння добрая падрыхтоўка. Максимальны чыл, то бок гарбатка з малаком. І тут у мяне котлетки, блины, каб закусваць котлетки, і агуркі ў якасці чагосьці зялёнага. То бок мы супер падрыхтаваныя. Вітанкі, Эль Паўлік. Ну, здаецца, учора завітваў. О, вітанкі, пані Тацяна, віншую з навальніцай. Зайздрошчу. У нас, магчыма, таксама будзе навальніца, але яна будзе пазней. У нас перадавалі уначы. Уначы абяцалі. Так. Аб чым я? На мінулым стрыме па гэтай гульні мы скардзіліся на тое, што ў нас не хапае запчастак. І я, пашвэндаўшыся па спісу нейрамодаў, зразумеў, дзе мы гэтыя запчасткі згубілі. Запчасткі ў нас раптоўна не крафцяцца, а лутаюцца, калі мы разбіраем зброю і лутаем забітых роботаў з дапамогай вось гэтай здольнасці. І так, хоп. І вось яны, гэтыя запчасткі. Цяпер у нас будзе велічэзная колькасць запчастак. Трэба будзе прайсці зноў ж такі па ўсёй станцыі, паналутаць усё тое, што мы не далуталі. Таму што ўсе забітыя ворагі ў нас застаюцца на месцы. Цяпер запчастак будзе да халеры. А яшчэ нам трэба здабыць металу. Для гэтага трэба перапрацаваць што-небудзь. О! Цягнем. Адчыняйся. Дзякую. Файна. Зараз ось сюды гранатку кінем. У нас жа засталіся гранаткі, я спадзяюся. Так, 4 перапрацоўваючыя гранаткі. А яшчэ на мінулым стрыме мы знайшлі залаты пісталет. Яго цяпер трэба прамацоўваць, таму нам зноўку актуальныя ўсе паляпшалкі. Я ўжо іх нават перапрацоўваў, таму што нам ужо не было чаго паляпшаць. Але цяпер яны зноўку актуальныя.
Халера повалілася. Так. Яшчэ одна. Ой, штосьці разбілі. Во. Давайте паглядзім яшчэ, можа, што падцягнем. Што можна падцягнуць? Ось яшчэ одна гэтая. Паглядзім, можа, што больш металічнае, таму што, ну, вось гэта выглядае як трошкі металічнае. А нам трэба моцна металічнае. Дзень добры. Пані Колет. Мы тут у мінулы раз забілі, здаецца, тэхнапата ці тэлепата, я ўжо не памятаю. І некалькі аператараў, здаецца, было. Іх трэба лутануць на прадмет запчастак. А, мы не дабілі, бачце. Мы яго ламанулі. Блин, а можа дабіць? О, хе-хе, бярум. І, дарэчы, аператара, ён цалкам металічны, можна таксама будзе перапрацаваць. А, во, яшчэ бачу. Гэты нават не палутаны быў, таму што мы спяшаліся тады. Ля, я згубіўся. Во. Блин. Гэта вам не у ММО гульнях здабываць рэсурсы. Там ж як звычайна робіцца. Падыходзіш да месца, якое пазначана як месца, дзе ёсць руда, націскаеш кнопачку і ўсё. Нейкі рэсурс здабываецца. А тут, бачце, цікавей. Хе-хе. Тут усё сур'ёзна. Ля. Так, цяпер трэба сюды нейкім чынам прыгожа закінуць гранатку, каб яно ўсё перапрацавалася. Давайте захаваемся на той выпадак, калі мы сябе вырашым перапрацаваць. І такія... О, файна. Все прыгоженька перапрацавалася. Все собрали? Все собрали. Дзякуючы таму, што у нас цяпер зразумелая крыніца запчастак, мы зноўку можам спакойна карыстацца нашай зброяй. Таму што вось раней мы трошкі прыпынілі ёй карыстацца, таму што мы фактычна не маглі яе адрамантаваць. Але цяпер можам адрамантаваць, адпаведна, мы можам ёй карыстацца. Накрафтім сабе ўсяляка. У першую чаргу, вядома, набойчыкаў для драбавіка. Таму што драбавік — гэта наша улюбёная. Так, гэтую лакацыю мы паўторна даследавалі. Я нагадаю, чым мы займаемся. У нас тут здарыўся пэўны сюжэтны прагрэс, і мы швэндымся па станцыі, глядзім, як яна змянілася. Што тут змянілася? Да чаго гэта ўсё прыйшло? Мы выканалі тут квест, і мы яшчэ толькі не зазірнулі ў гэты самы басейн. Зараз пойдзем у басейн. Шо такое, Эль Паўлік? Шо ў цябе там здарылася?
А, чакайце, я тут, здаецца, стэлсам займаўся, але штосьці забыўся. За колькі грошей шпалеру на ютубчику? О! Цікавыя размовы пайшлі, ухваляю. Ну, глядзі, літаральна надоечы я маляваў для нашага беларускага гульнявога праекту літаральна гэткую шпалеру, але не на YouTube, а на Steam. Дарэчы, трэба будзе паглядзець, ці яны яе паставілі. Гэта было 100 баксаў. Вядома, магу пульнуць якую-небудзь зніжку, калі ёсць цяжкае жыццёвае становішча. Але ў мяне і ў самога цяжкае жыццёвае становішча, таму было файна без зніжак. Дарэчы, а ці можна перапрацаваць гэтыя... Слухайце, мы зараз возьмем усе гантэлі і перапрацуем на метал. Гэта ж колькі будзе металу. Кайфы. Бярэм, цягнем усе гантэлькі. Трошкі гімнастыкі. 90 евро без проблем. Изи-пизи. Напиши мне у Телеграме свои пожаданні. Оформим у найлепшым выглядзе. Ау! На ногу. Гэта вось гэтыя здаравенныя. Колькі яно важыць? 75. А, ну 75 гэта яшчэ не здаравенны. Мы бачылі, здаецца, 100. У гэтым пакоечку адной з кагосьці там, з каманды. Так, і шо, і ўсё? І больше ніякіх гантеляў няма, сур'ёзна. Нават у маім гэтым самым у маёй сілоўні, што вось каля майго дому, якая дуже-дуже невялічкая насамрэч, танная і фактычна бясплатная для жыхароў дому, нават у ёй больш гантэляў. Ну, але, здаецца, гэта будзе дастаткова металу. Ауч. Шосцель Павлік сапраўды паплыў. Ну, насамрэч, чаму не? Шаноўныя, у нас, так бы мовіць, субота. Трэба расслабляцца, трэба плыць мазгамі, трэба не напружвацца. Таму ўсё добра. Так, ну што, захоўваемся. Перапрацоўваем. Бляха, не патрапіў. А, здаецца, перапрацавалася. Ну і, дарэчы, лухта. Насамрэч, чамусьці з да халеры металічных гантэляў трымалася толькі паўкавалачка металу. То бок нават не адбілася граната. Бяда. Геть! Так, а вось і басейн. Тут мы сустракаліся з пані Даніелай, ці як яе... Божухна. Як яе звалі? Show completed. Грант Локвуд, Джош Далтон. Во, completed.
Я хочу узгадаць, якое было ў яе імя. Не тое, не тое. А, гэта вось кок, якога мы забілі. Даніэла Шоу яе завуць. Даніэла Шоу. Цікава, яна там яшчэ жывая? Пані Даніэла? Ну, не з'яўляецца. Магчыма, дарэчы, і памерла. Шкада. Во, вось гэта ў нас гантэлька сапраўды з сур'ёзнага памеру. А, я, здаецца, ёю шпуляў у босса. 150 яна важыць. 150. Так. Тут да халеры мертвых жэўжыкаў. Але ўсіх іх мы, здаецца, палуталі. Зараз глядзім. Уважліва глядзім. Yes! Ого! Гэта мы знайшлі нычку кантрабандыстаў. Вось гэткія сігналізацыі, але з чырвоным ліхтаром зверху, гэта нычкі кантрабандыстаў. І тут, акром аднаго нейрамода, у нас яшчэ чыпы. Чыпы? Гэта піпец як добра. Давайте паглядзім, што мы здабылі. Інвентары. Так. Increase your movement speed падчас стелсу. О! Файны чыпчык. Добра ўпісваецца ў наш, так бы мовіць, билд. Стаміна. Стаміна нам не трэба, таму вось возьмем замест стаміны стелс. Але ў нас яшчэ, я бачу, пустое месца. Давайте паглядзім, што можна поставіць. А, халера. У нас ужо ёсць такі чып, і ён у нас ужо стаяў. Адпаведна, другі такі ж не паставіўся. Шкада. Няхай будзе стаміна. А, чакайце, там ж яшчэ адзін у галаву нейкі быў. У галаву... Zero point... Ёсць шанец скаставаць магію бясплатна? Сур'ёзна? Ну, гэта кайфова. А, вось гэта можна прыбраць, таму што гэта нам дакладна не трэба. Каралы мы ўжо пасканавалі. І паставім замест гэтага цікавы чыпчык. Так, ну шо, мы нанова прайшліся тутака, ўсё даследавалі. Зараз вяртаемся ў дэндрары. І вось зараз мы за дэндрарай возьмемся грунтоўна. Таму што я памятаю, што ў нас там ёсць квест другасны пабочны. І ў гэтым другасным пабочным квесце нам трэба ў дэндрары знайсці дрэва, на якім надрапаныя ініцыялы. А для таго, каб знайсці дрэва ў дэндрары, трэба спачатку яго ўсяго зачысціць. А гэта будзе цяжка, таму што там зараз дужа так гучна. Таму што я нагадаю, што ў нас сітуацыя пагоршылася на станцыі. Так. Адрамантуем бронекамізэльку. Ось так. Набойчыка у нас нібыта хапае, але насамрэч я б зарабіў яшчэ. Давайте збегаем, возьмем яшчэ набойчыкаў, таму што я паўтаруся, нас наперадзе чакае моцная такая бойка.
трэба будзе зачысціць дэндрары. Дзень добры. Shotgun shell. И набойчики для пистолета. Все, теперь мы подрыхтованные до мяса. Зараз будет стелс мясилова. А, и чамусьці у меня маркеры не отключенные. Ну, нехай пакуль что будет. Там разберемся. Заховываемся и идем. Что может дрэннага здарыцца? Там нас чакае шмат варагоў, і плюс да гэтых варагоў яшчэ можа прыбегчы кашмар. І калі раптам прыбяжыць кашмар, нам трындзец. Непазбежна. Але калі мы спачатку зачысцім і потым прыбяжыць кашмар, то ўсё будзе окей. Ля-ля-ля. Ух! Мяса пачалося літаральна адразу. Нас на выхадзе сустрэў фантом. Ідзі сюды, скатыняка лазерная. Гэта нашая новая бяда, нагадаю. У нас тут лётаюць военные операторы. Боевые. Полутана, полутана. Ля. А чаму мне так боляча? Ён па мне патрапіў, ці я гэта сам сябе так падрапаў? А дзе ён дзеўся? У сэнсе, дзе ён дзеўся? Я нагадаю, зараз нам аператары все патрэбныя, таму што мы з іх лутаем запчасткі. Цяпер прамацаваліся, здабылі здольнасць і зараз лутаем гэткім чынам. Всялякае смачненькае. Карткі у нас все яшчэ няма. Шкада. Хоп, запчасткі. Хоп, запчасткі. Гэтых роботаў мы забілі ўжо дужа даўно. Яны тут чакалі доўгі час, каб аддаць нам тое, што мы можам з іх залутаць. У гэтым сэнсе гульня піпец якая якасная, то бок усе трупы застаюцца на месцы. Алекс Ю, бачце, жывы. Рані. Так пачакайце. Написано, што ён у бяспецы, а потым адразу напісала, што ні халера не ў бяспецы. І гэты таксама не ў бяспецы. То бок, гэта былі тыя людзі, якіх можна было ўратаваць, але мы не ўратавалі. Прошпільна.
А, і у нас там яшчэ гэты халера Локвуд ёсць. Так. Набойчыкі. Там у нас, здаецца, лётае ткач, калі не памыляюся. Ці мы яго забілі? Ля, напужала. Tampering with administrative controls on workstations or keypads may result in electric shock. If you're having trouble accessing a system, please send a help alert to security. Тут у нас адбылася нейкая халера, раптоўна подрубілася электрычнасць, якая блакуе праход паўсюль. Як гэта здарылася, шчыра кажучы, не ведаю. Дзесьці, хутчэй за ўсё, ёсць які-небудзь рубільнік, каб гэта выключыць, але я не знайшоў. Якія жудасныя спевы. Так. А чаму сігналізацыя зяе? Тут застаўся адзін, але нават ён заблакаваны. Піша, што максімум аператараў выпушчаны. То бок ён дзесьці лётае. Окей. Давайте зазірнем у зялёную хату. Гринхаус, там, дзе ў нас лётаў тэлепат. Капец тут. Хто мяне заўважыў? Вау! Скотыняка. Хе-хе. Лутаем запчасткі. Цяпер, ну, дзякуючы таму, што фактычна станцыю захапілі баявыя роботы, у нас бясконцая крыніца запчастак. Ты! Я ўжо забыў, што тут ёсць мімікі. Халера. Трэба захавацца. Так, набойчыкаў пакуль хапае, і там нас перадзе чакаюць роботы. Ну што, па стэлсе? Дарэчы, давайте паглядзім. Штосьці у нас не пасартавана. Давайте паглядзім, колькі нам трэба на прамацоўку стэлсу. Вось тут у нас яшчэ дзве пазіцыі стэлсавыя, і у нас тут, як вы бачыце, на 13 нейрамодаў. Неблага, неблага. Ля, де націснута. Давайте паспрабуем усё ж таки паэканоміць набойчыкі. Пакарыстацца стэлсам, комбат-фокусам і ключом гаечным.
Стелс не атрымаўся. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Дзень добрый. Ну давайте адрамантуем. All systems operational. Thank you. Diagnosing. There. All better. You can fill out a service questionnaire at the front desk. Дзякую. Колькі у нас каштуе гэты комбат фокус? Давайте параўнаем. Таму што я заўважыў, што калі добра патрапіць нашым кинетычным ударам, вось гэтым, ён фактычна ваншоціць робота. І ён у нас каштуе колькі... А дзе тут гэтае напісана? Алло? А во, мой інфо. Капец! Як шмат інфы! Окей. Вымушаныя будзем параўноўваць у справе. Так, зараз глядзім. У нас 78. CN9 black box operator ready to deploy. Ля, там іх 2. А во, ідзі сюды. Зараз будзе стелс. Магчыма. Flying CAP. Status as fragged. Over. Чаму я не лётаю на вышыні? Спускайцеся да мяне. Ля, дзесьці там лётаюць сябе. Дзе другі паляцеў? Дзесьці халера паляцеў? А, стелс! А, холера. Было 78, стало 68. Maybe I can help you. То бок комбат фокус. Qualified engineer. System alert. Комбат фокус забирає у нас 10 мани. Категорія арт. Ох, бляха, забився. Зараз виправим. І, ну, ось там атрымліваецца 10 маны, але падчас гэтага нас усё ж таки добра так мутузіць. Requesting new operator. І гэта, вядома, недобра. Але калі мы карыстаемся магіяй... Dash. Ля-ля-ля, пачакай, пачакай! Я тут змяняю катэгорыю. Ты шо? Надрукаваўся новы скатыняка. І зараз паглядзім, колькі мы вытрачаем на магічны удар кинетычны. Так. Сапраўды стаіць халера арт. Не, шановны, у нас сёння не арт, у нас сёння рэй. Вось гэта. Дзякую. Дзякую за хуткую рэакцыю. Ідь. For black box operator ready to Stealth. deploy. Please stand clear of Alpha. Вось у нас кинетыч... А, тут написано, божухна.
Майнджек 20. Combat Focus 20. А чаму ў мяне выкарыстала 10, калі ён 20? А, у нас яшчэ паляпшэнні ўплываюць. То бок удвая менш? Сур'ёзна? Не халер сабе мы кинетычныя жэўжыкі. Так, давайте паглядзім. Тут заяўлена, што мы выкарыстоўваем 36 маны. Зараз ацэнім, колькі мы вытрацім. 68. Спыніся, калі ласачка. Дзякую. Ну, па-першае, нас саміх пакалечыла. System alert. Repairs needed. Please contact. Па-другое, вытрацілася сапраўды да халеры. Штосьці нядобра атрымалася. Давайте палічым. 68 мінус 32, ну 36. Роўна 36 і вытрацілася. А чаму тады на Combat Focus мы вытрацілі менш? Цікава. Лікуемся. Рамантуемся. П'ем манапоўшыны. Карацей, давайте паспрабуем карыстаць ля. Як гэта адмяніць? Нядобра атрымалася. Давайте спрабаваць карыстаць Combat Focus. Так, што, больш не друкуецца ніхто? Вось з гэтых друкавалі, яны, бачце, хакнутыя, Maybe I can help you. і з іх друкуюцца нашыя ворагі. Я, здаецца, чую аднаго гэтага. Захоўваемся. Во, лётае скатыняка. Ну, тых, што лётаюць, только магіяй і можна насамрэч, таму што ну яны лётаюць. Але яшчэ можна іх хакнуць насамрэч. Investigate. Don't hide. Алло. Скотыняка. Якія ж яны балючыя. Спускайся. Во, зараз мы можам яго хакнуць. Блин, мы вытрачаем да халеры ресурсаў. Repairs needed. Please contact a qualified agent. Це? Нарэшце, я не ведаю, якая у нас зараз раскладка. Ангельская. Хух. Все, гэта жэўжык цяпер наш. Гэты жэўжык нас зараз палікуе. Diagnosing. Looks like you've had a rough day. Still, this will only take a moment. All done. Please fill out a patient experience questionnaire so I can serve you better next time. Zone sweep. Checking attack angles. Я нагадаю, якая у нас тут зараз задача. Нам трэба зачысціць дендрары, каб потым спакойна па яму палазіць, пашукаць пэўнае дрэва. Нам трэба знайсці дрэва, на якім надрапаныя ініцыялы да халеры. Тут у нас нічога не змянілася, мы тут трошки палуталі і ўсё. Тут у нас 10 лётаў яшчэ адзін ваенны дрон.
аператор. І я хочу паспрабаваць Nice to яго see you. ламануць. Акром таго, што можна спачатку валіць, потым хакаць, можна яшчэ і проста паспрабаваць хакнуць. Калі па стэлсу падысці. Так, хакнем турельку. Таму што, а чаму бы і не? А! Хакнутая ты по мне не будешь пулять. Так, не будзе. Хе-хе-хе. Шо это за гуки страшные пайшлі? Эмбіент катэгарычна змяніўся. А! Ля, не паспяваем. Блин, трошки не паспеў. Ау. Гэты хак перыядычна нязручным чынам рандоміцца. Гэта натуральна рандом, як ён выпадзе. Няхай яны тут патрулююць. А мы пойдзем шукаць дрэва. Дзесьці лёта яшчэ адзін халера дрон ваенны. Хачу паспрабаваць скарыстацца вось гэтай здольнасцю. Remote Manipulation. Ёсць Hello, nice to see you. Вітанкі, вітанкі. Ёсць імавернасць, што калі мы па стэлсу ось гэтак падыдзем блізка да аператара, яго можна будзе хакнуць, не б'ючы яго. Захоўваемся і ідзем даследаваць. Хоба! Яшчэ раз лутаем все, що можна памацаць. Тут мы адрамантавалі нарэшце эту электрычную халеру. Так, нас хтосьці заўважыў. Рэт-рэт. Турелькі, ратуйце мяне. Не заўважыў ён? Мне падалося, што заўважыў. Scanning target. Typhon material inconclusive. Logging calibration request. Калі спрацоўвае музыка, гэта заўжды дакладная адзнака таго, што нас заўважылі, але чамусьці за намі не пагнаўся? Дзе ён там? Капец, тут это золото до халеры. Бачу. Но таргет піша. Ці то ён задалёка, ці то нельга.
Ну ён, здаецца, ўжо не надта далёка. Але ўсё яшчэ не можам яго памацаць ремоут-кантролам. Падляці, калі ласка, бліжэй. Тудема, сюдема лётае, ну. Карацей, камбат фокус. Дарэчы, зноўку сочым уважліва за тым, колькі мы маны вытрачаем. Ау. О, турелька. Стой! Капец! Я открыл турельку лiterально носом до себе. І як вы можете заўважыць, падышоўшы да яе, мы адразу хакнули. То бок, хутчэй за ўсё, гэтак можна і з да халеры аператарамі. Так, штосьці мне боляча, у меня крывацёк. Пачакай. Калі я хутка бяжу, з мяне выцякае кроў. Трэба хуценька пахіліцца зараз. То бок, яно нібыта нармалёва, але нельга бегаць. Калі ласка, пахільце мяне. Diagnosing. I'm seeing irregular lacerations across multiple regions. Hemorrhaging. I'll have you feeling better soon. There. All better. You can fill out a service questionnaire at the front desk. І ні халеры не зразумела, што ў нас з манай, таму што я дакладна памятаю, што у нас было 99, але пасля забойства робота нібыта стала 109. То бок мы ўсё ж такі вытрачаем 20 маны, але 10 потым вяртаем. Хутчэй за ўсё гэта робіцца з дапамогай нейкага чыпсету. Давайте яшчэ раз пачытаем, як яно працуе. Гэта ў нас ты самы, як яго, божух, на джетпак. Стаміна. Не п'янеем з алкаголю, гэта трэба прыбраць. Што гэта за чыпсет, навошта ён нам? Мы больш лутаем з роботаў. Давайте поставим гэты чыпсет. Абарона супраць фізічнага дамагу павышаная. Прыбіраем пашкоджанні, якія атрымліваем ад лазерных атак. Гэта піпец як актуальна зараз, таму што гэтыя роботы нас б'юць менавіта лазерамі. Атрымліваецца, калі б у нас гэта чыпа не было, яны б яшчэ мацней білі, сур'ёзна? Яны ж і без таго дужа боляча б'юць. Last chance. Поставим оборону ад фізічнага дамагу. Карацей, не тутака яно. Глядзім сюды. Гэта у нас больш хуткі скан. Гэта у нас стелс аднаўляе трошкі маны.
супертермал, критикал рейт ад шотгану. Ну, халера яго ведае насамрэч. А, ну вось гэта, мабыць, змяншае кошт энергии. Давайте паспрабуем гэта прыбраць. І вось зараз паглядзім, колькі яно. Ну, таксама 20. Адпаведна, яно змяншае ў момант карыстання, а гэта ў нас па змаўчанні. Окей. То бок менавіта вось гэты чыпік нам дапамагае менш маны вытрачаць. Окей. Карал детектор і вось гэта Zero Point Psi. Білд насамрэч кайфовы, мне падабаецца. Scanning target error. Insufficient time and material found. Standing down. Але ж тут жудасны зараз эмбієнт. Так, ты цэлая. Цябе ніхто не разбурыў, значыцца, тут зараз ворагаў няма. Тут у нас звычайна мімікі хаваюцца, але зараз іх не бачна. А тут у нас хто-небудзь ё? Здаецца, і няма. Алло, жывыя? Ля! Шо гэта? Шо гэта? А, да гэта яны. А, чаму іх так шмат? І гэта, нагадаю, у нас зменшаныя пашкоджанні ад лазераў. Я трошки не улічыў, што ў нас дуже павольна аднаўляецца гэты комбат рэжым. Чакаем. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Вітанки, вітанки! Ретрит! Тут у нас две турельки, яны нам дапаможуць. Карацей, ну, супраць групы яно неяк не халер неэфектыўна насамрэч. Scanning target error. Insufficient time and material found. System alert. Standing down. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. System alert. Repairs needed. Лутаем. Як вы маглі заўважыць, мы цяпер лутаем з іх больш, таму што ў нас паставіўся чып на палепшанае лутанне роботаў. Больш эфектыўна гэтых жэўжыкаў лутаем. Ля, згубіў. А, ну і не сутнасць. Так, яшчэ адзін прыляцеў, ці што? Що за музыка? Давайте похилимся, покуль мы тут така.
Турельки все Maybe целые. I can help Our you. resident counselor, Dr. Diagnosing superficial injuries. Nothing a portable medical kit can handle. I'll have you feeling better soon. Good as new. Please fill out a patient experience questionnaire. Да досить трындеть. Inclusive. Logging. Calibration request. Так, бачу, скотиняку. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Ля! Их тут два! Ретрит. Hello. Good to see you again, Dr. Yu. Турельки малайчинки. Reset. Дзякуючы хакінгу, турелькі зноўку на нашым баку. System alert. Repairs needed. Ну ты развалишься ці не, божух мой. Scanning target error. Insufficient target material found. Standing down. А, во, яшчэ адзін ляжыць. Хух. Зноў ж такі, увесь гэты металалом можна будзе перапрацаваць. Але трэба пакласці куды-небудзь на адкрытае месца, каб шарыкі элементаў не разляцеліся ў траве. Таму што шукаць іх у траве гэта будзе піпец як нязручна. Эмбіент змяніўся. Вы чуеце гэты эмбіент? Спадзяюся, чуеце, таму што ён піпец які напружваючы. Так, ёсць тут новыя аператары. Ці надрукаваліся яны? Мне проста цікава, яны друкуюцца бясконца? Type material inconclusive. Logging. Calibration request. Proximity sensor reset. System alert. Repairs needed. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified. Ну ты развалишься ці не? Кожнага разу трэба чакаць. Дзякуй табе, турэлечка. І давайте глядзець, ці ёсць свежыя скатынякі. Алло, кукусікі. Ну, слухайте, здаецца, няма. У гэткім выпадку можна лічыць, што мы зачысцілі дэндрарый. І зараз будзем шукаць, выконваць гэты пабочны квест. Захоўваемся. І пачынаем аглядаць дрэвы. Нам трэба знайсці нейкае дрэва, на якім надрапаныя ініцыялы ў сардэчку. Ну, вось гэтае тыповае.
Романтичная лухта. Опа. День добрый. Пивас. Пицца. 2024. Трошки просроченная. Давайте, дарэчы, пачытаем яшчэ раз гэты квест. Гэта вось Локвуд. Да яго мы яшчэ дойдзем. Escape Talos, Missing Engineer, Джош Далтон, Сателліт. Вось гэта што? Drop point around Talos and recover the stolen goods, finding them. У Карга-Бэй у нас ёсць нейкая кантрабанда. Цікава. Гэта у нас аднаўляецца ГАЦ. Ну, мы там ужо некаторую колькасць разоў актывавалі, але так до конца і не давялі. Во-во-во, The Lover's Gift. Crew member named Laurencia Baxter left a gift for his lover Ellie Gold and a rock near a tree that he carved the initials in the arboretum. Карацей, трэба знайсці дрэва, побач з якім ёсць каменьчык, пад якім схованы падарунак. І калі мы падтрэчым Эллі Голд, нам гэта можа дапамагчы. Давайте заглянем. У нас там есть компьютер. Элли Голд. Так, мы знайшли еще одного робота, я чую. Ну что, ты летишь? Алло. А где он? Ён нас заўважыў, але згубіўся. Так, Элли Голд. Элли Голд. Элли Голд. Яна працуе не тутака, не ў арбарэтуме. Эмили, Эрик, Эван, Травма-центр, Элизабет Эммануэла, Карг-Бэй, Эдди, Екатерина, Энох, Эрика, Тволі нема, нікого на Эндрю, Даніэла Шоу. До речі, Даніэла Шоу все ще живая. Нейромод Division, Эві, Эв'єн, Бридж. Нема. Шаттлбей. Так само нема. Гац. Емма Б'юті. Лоббі. И Powerplant. О, ледь знайшли. Теперь давайте глядеть. Во-во-во.
Элли Голд. Scanning target. Type of material inconclusive. Level. Да, так яна тут побач была. Я мимо пробег. Пачакай. Мяне тут хтосьці заўважае. Як яно тут ляжыць, незаўважна. Я тут колькі разоў прабягаў, а ніводнага разу не бачыў. І тут у нас картка да Storage Room A2. Я, дарэчы, спадзяюся, гэта тая картка, якая я думаю. Storage Closet Arboretum. Зараз мы зазірнем, гэта у нас не тое. Вось гэты storage. Я доўгі час тут бегаю і спадзяюся, цяпер мы яго адчыняем. Yes! Гэта сапраўды ён! Стоп. Там хтосьці сядзіць. І, дарэчы, у storage-руме сядзела менавіта тая Элізабет Бакстэд. Яна тут выклала сцежачку, як бачыце, з кветачак. Тут у іх мусіў быць рамантык, але Эллі Голд памерла, а Элізабет ператварылася на фантома. Шкада. Літаральна перад самай катастрофай у іх мусіў быць адбыцца рамантык, але не пашчасціла. Тым не менш, мы тут налуталі да халеры ўсяго смачнага, некалькі нейрамодаў, драбавік, і тут яшчэ штосьці здаецца. Ні халеры не бачна, але штосьці здаецца яшчэ. Не, здаецца. Ёсць што-небудзь яшчэ? Не. Гэта магла быць рамантычная гісторыя, але атрымалася, як тут заўжды атрымліваецца. Окей, давайте паглядзім, колькі у нас нейрамодаў. 5. Мы можем мацануть нашу стелсовость. Теперь мы можем ходить и бегать без гучно. А вось гэтак мы можем нават спринтовать безгучно. Ну, слухайте, кайфово. Стелс. Нарэшце, вось праз гэтага фантома, якога тут заперлі, кожнага разу, калі мы праходзілі, тут ліхтары шкварчэлі. Праз тое, што тут быў фантом. Ліхтары гэтак рэагуюць на фантому. Ну, слухайце, кайфова. Пазакрывалі некаторую колькасць пытанняў. Цяпер можна будзе зазірнуць куды? На брыдж. Дарэчы, на брыджы мы яшчэ не зазіралі на аднаўлёны брыдж. Давайте зараз туды пойдзем. Захоўваемся.
Дарэчы, яшчэ вось можна будзе прадэманстраваць вам зараз, як яно працуе. Вось мы здабылі шатган. Мы можам зараз націснуць і разабраць яго, атрымаўшы, колькі мы атрымаем, 2 запчасткі. Шыкоўна. Так, рамантаваць пакуль што не трэба. І я яшчэ хацеў паставіць мне на хуткі доступ на 2 замест звычайнага пісталета залаты, таму што, нагадаю, у нас ужо залаты пісталет ёсць. Пачакайце, на 2 у нас была пенагармата, пісталет на 3. А гэты стары наш пісталет мы просто зараз разбярэм, каб ён месца не займаў. Пісталет. Вось так. Скончылася эпоха. Цяпер у нас замест звычайнага пісталета залаты. Так. Ну што, ідзем на мост? Захоўваемся на ўсялякі выпадак. Панты, ну, факт. Залатая зброя, гэта, ведаеце, штосьці стэрэатыпічна такое мафіёзнае. Але у яго ўсё ж такі паказнікі больш высокія, то бок ён трошкі, але лепш за звычайны. І, гэта, бачце, гэта ўзнагарода. 4 разы чацвёражды чэмпіён сусвету па стральбе Селес Рейн атрымаў яго. Гэты чэмпіён наведаў Талас-1 і, відаць, тут і застаўся назаўжды. Так. Хутчэй за ўсё нас там чакаюць зноўку роботы, таму адразу бярем ключ і паляцелі. Можа і панты, але панты якасныя. Пісталет сапраўды трошкі лепш. Так, адразу урубаем стэлс. Гэта, бляха, шо было такое? Халера! Упс. Зноўку, ужо другі раз у гэтым месцы. Сустракаем кашмара, халера. Ух. Пакуль што брыдж адкладаецца. Ідзем у Deep Storage, шукаем Локвуда. Ой, капец. Як вы бачыце, у нас зноўку ідзе адлік. Нам трэба 3 хвіліны хавацца ад кашмара. І мы схаваемся. Яшчэ як схаваемся. На іншай лакацыі, халера, схаваемся. Бачце, нас запрашаюць у космас, каб знайсці Локвуда. Ну, давайте зазірнем. У Deep Storage, дарэчы, таксама трэба зазірнуць, каб палутаць разбітых аператараў на прадмет запчастак. Спадзяюся, я там перапрацоўваў іх, памятаю, але, здаецца, не ўсіх перапрацаваў. У космосе, я нагадаю, нас чакаюць зноў жа тыя ж самыя, халера, аператары. Таму гэта будзе небяспечна. Во, бачце, скатынякі. Да, пабачэння.
На максимальной хуткасці аддаляемся. Ля, паглядзіце, якое оно цяпер прыгожае. Що, ён пераследуе нас, не? Здаецца, не бачу. Давайте зазірнем ось сюды. Мы колькі разоў бачылі гэтую рэкламу, але ніводнага бляха, як мне пашчасціла. О! Ні халеры сабе, на гэтай рэкламе ёсць нябожчык. Цікава, цікава. А што гэта ў нас тут такое? А хто гэта ў нас тут скончыўся? Дзень добрый, а вы хто? Эммануэль Мендес. А ты тут адкуль? Ля! Блин. Простое, что яно рухаецца. Ай, дядя. Штосьці можна націснуць. Не патрапіў зноўку. Во-во-во, штосьці. Што, спыняецца? Так, мы збеглі ад кашмару. Да бляха, тут нават ні халеры не бачна. Што гэта? А, што гэта такое? Я спадзяваюся, што яго можна спыніць, але штось не атрымліваецца яго спыніць. Мендес, дай цябе залутаць. Мы нейкі чыпсет знайшлі новы у Мендеза. Ну, слухайце, але гэта рэалістычна, у тым сэнсе, што гэтая халера, яна, ну, у гэткіх маштабах мусіць рухацца піпец як хутка. А, і мы, дарэчы, штосьці змянілі. Раней тут быў проста надпіс Транстар. Escape pods a fake. Гэта мы зрабілі? То бок гэта фактычна наш каментар да прапановы даля. Ну, у нас тут зараз сюжэтная сітуацыя. Вы чуеце сігналізацыю, дарэчы? У мяне тут на вуліцы вые машына. Карацей, вось пакуль лётаем, я магу распавесці трошкі за сюжэт. Давайте, дарэчы, яшчэ глянем, што мы знайшлі за гэты самы, за чэпсецік новы. ДФА. Калі мы скочым на кагосьці зверху, мы яго дамажым. Не ведаю навошта, але няхай будзе. Мы збіраліся, мы ўжо фактычна хацелі вырубіць усіх тыфонаў, але ў гэты момант станцыю захапіў нейкі даль, нейкі жэўжук, у якога ёсць правы адміністратара. Ён усё пазаблакаваў, выпусціў ваенных дронаў, каб яны палявалі на нас персанальна, і сказаў усім людзям збірацца
на палубе з вартавальнымі чоўнамі. Таму зараз на станцыі дужа непрыемная сітуацыя. А яшчэ нам трэба ўсё ж такі знайсці гэтага халера Локвуда. А яшчэ, нагадаю, у нас тут дзесьці лётае кантрабанда, якую таксама трэба знайсці. А яшчэ нам трэба быць асцярожнымі, бо мы знялі чып, які ратуе нас ад дадатковых пашкоджанняў, калі мы ў космосе б'емся галавой аб штосьці металічнае. Там у нас шаттл, яго мы ўжо луталі. Там я чую роботаў. Ідзіце ў сраку, роботы. А тут у нас гэта выглядае як ліхтарык, той, што карыстаецца, той, якім карыставаліся кантрабандысты. Што гэта за праход такі? На всялякі выпадак. Што гэта за месца? У-у-у! Supply crate. Ну, мы знайшлі што-наймеш адзін нейрамод. Гэта відавочна яшчэ не ўсе схованкі кантрабандыстаў, але ўжо добра. Мы знайшлі, здаецца, 3 унутры станцыі і вось адну за межамі станцыі, фактычна ў космосе. То бок заўжды трэба звяртаць увагу на чырвоныя ліхтары. Прышпільна. А ўвогуле я вам нагадаю, што мы сюды вылецелі знайсці мёртвага жэўжыка. Таму трэба палётаць. У нашага гэтага радара абмежаваная адлегласць, з якой ён працуе. Адпаведна, мы мусім аблётаць усё, каб ён захапіў гэтага халера Локвуда. А магчыма, Локвуд гэта адзін з тых, каго мы ўжо палуталі. Ну, ў гэткім выпадку будзе дужа непрыемна. Вось цябе як завуць? Харізма Шоудан. А, гэта тая самая Шоудан, пра якую я ўжо распавядаў, што гэта ў нас спасылачка на Шоудан з System Shock. Цяпер у мяне вока чапляецца літаральна за кожны чырвоны ліхтарык. Вось гэта, напрыклад. Слухайце, гэта мусіць таксама нычка. Зараз паглядзім. Дзень добрый.
Як ваши справы? Ауч. Осторожно. Воу-воу-воу. Не холеры тут место. Это уже не просто нычка, это уже целая локация. Спынись, калі ласка. Адрамантована. Не хочется отручиваться, тому мы параллельно с пошуком контрабандистов яшчэ адрамантуем станцию. А чему светло зникло? А, у меня ліхтарик вырубился. Ліхтарик, холера. У будучым. Так, что у нас тут сховано? Показывайте. Шо и где? Дзе гэта найбольш незразумелае пытанне, таму што знайсці штосьці у гэткіх умовах дужа цяжка. Ні халеры не разумею, дзе я. Ох. А, во. Supply crate. Зноўку паспяхова лутанулі. Усялякага смачніка. І адрамантавалі трубы. Ну, дарэчы, гэтыя кантрабандысты неяк не маштабна працуюць, то бок усяго толькі по аднаму нейрамоду заныкана. І гэта пры тым, што мы ось па стану на сённяшні час ужо ўтыкнулі ў сваю галаву 10 150 нейрамодаў. Так, оба. Так. І від танки. Шукаем нябожчыкаў, хіляемся ад роботаў. Лутаем нейрамоды. А давайте до гэтага даляцім. Вось той экран мы ўжо хакнули. Давайте яшчэ гэты хакнем. Хутчэй за ўсё на ім не будзе ніякага цікавага луту. Было б дзіўна, калі б на кожным з экранаў быў нябожчык. Але ну, што найменш можна хакнуць. Стопы. А шостью тут открытое. Это что? Ау.
З гэтым мы ўзаемадзейнічаць не можам, то бок у нас тут можа і быў калісьці кампухтар, але цяпер яго няма. Шкада. Было б няблага і гэты экран таксама хакнуць. Ён яшчэ і не б'ецца ні халеры. Так, окей. Далей даследуем космас. Звяртаем увагу на чырвоныя ліхтары. Вось тут мы ўжо былі. Толькі што туды зазіралі. Тут у нас уваход на хардвеер. Гэта мы ўжо лутанулі. Так, лутанулі. А там... Пачакайце, а той сейф мы адчынілі? Здаецца, на мінулым стрыме мы сюды зазіралі, мы знайшлі там тэхнапата і некалькі... Ля, я яшчэ бачу чырвоную адзнаку. Карацей, мы зараз будзем разбірацца ў гэтай частцы космасу. Вось там у нас сейф, але таксама вось там у нас здаецца штосьці небяспечнае. Таму мы зараз... А, вось я бачу, што найменш крышталоідаў. Пабітае шкло бачу. Крышталоідаў бачу. Тэхнапата не бачу. А, ну гэта, здаецца, проста чырвоныя агеньчыкі. Во, вось, там яшчэ чырвоны агеньчык. Хутчэй за ўсё гэта не звязана з кантрабандызмам. Але праверыць трэба. Хе-хе-хе. У космасе драбашом, дарэчы, не надта эфектыўна карыстацца, таму што ён ж удалечыню не той, каб далёка б'е. Ось чырвоны агеньчык. Чырвоны ліхтарык. Аднак нейкай магчымасці тут штосьці схаваць я не бачу. Гэта ў нас куды? Псіхатроніка. Слухайце, а ў псіхатроніку я б зазірнуў. Таму што, калі не памыляюся, там ёсць адна схованка, якую мы не знайшлі і якую было б няблага знайсці. Таму, калі мы разбярэмся з тым сейфам, мы зазірнем у псіхатроніку. Так, я хоч з таго боку вылецеў. Дзе я? Хто я? Ля, не з таго боку. Вітанкі, малаточак. Вітанкі. Дзякуй. Аргана пытае, навошта вы да мяне прыйшлі? Што за пытанне такое дзіўнае? Як там
працягваецца дотка. Що там? А, во. Все, знайшліся. Нам вось сюды трэба. А, хто ідзе, навошта я? Навошта гэта пытанне не актуальнае, таму што на навошта заўжды можна адказаць, каб есці дранікі. Хто я, дзе я? Гэта сапраўды важнае пытанне, а вось навошта не актуальна. Так. Зараз будзе небяспечна, таму што там нас чакаюць моцныя варагі і крышталоіды, таму возьмем кинетычны бласт. Хто я, дзе дранікі? Ідэальна. Гэта можна напісаць на шчыце у якасці дэвіза. Так, а сюль сонца пайшло, таму ні халеры не бачна. О, рвыдак малайчынка, ухваляю. Ля, шосці там робіцца. Крышталоіды залупашлі робота ці што? А, сапраўды робот. Робот лупашыць крышталоідаў. Мы яму дапамагаць не будзем, але і перашкаджаць таксама. Дранькі гэта добра. Ля, ён нас заважыў. Мінус скатыняка. Яшчэ і палутаць успелі. Так, мінус один робот. Цяпер можна спрабаваць уляцець у гэтую мясціну, там што крышталоідаў робот пабіў, мы пабілі робота, і цяпер там мусіць быць трошкі больш бяспечна. Але, як я ўжо казаў, ёсць імавернасць, што мы там сустрэнем тэхнапата. А, і я вижу, що найменш закарабчанага робота. А, глядзіце, глядзіце. Глядзіце, хто там схаваўся. Гэта не тэхнапат, гэта тэлепат. Ой, які скатыняка. Супраць нас робіць стэлс. Уяўляеце? Я да гэткага не звык. Давайте захоўваемся. І пачынаем яго лупашыць. А чаму я ў яго патрапіць не магу? Это тыпу мы яго яшчэ не бачым? Не, шаноўныя, мы яго ўжо бачым. Я яго ўжо бачу. Во-во-во. Що ти там сховався? Іди сюди. Ён по нам потрапіць не може, тому що заблытаўся ва ўсялякім погнутым смецці. А мы яго пабіць можам. А, во-во-во-во. А! Скотыняка потрапіў. Ау, а чаму я манеўрую непасрэдна ў бок? Ягоныя снарады ляцелі міма мяне. Чаму я наадварот у іх бок ляцеў? Гэта трошки незразумелае пытанне. Неяк у мяне стэлс атрымліваецца лепш, чым проста бойка. Гей, ты там дзе? Ты там памёр? Слухайце, здаецца, памёр. Давайте на вселякі выпадак захаваемся.
Дзень добрый. Як тут ваши справы? А, вось яго рэшткі. Хе-хе-хе. Памёр. Вось, дарэчы, сейф. А гэта што? А, бляха, гэта... Гэта крышталоіды былі, а я з дурны паляцеў да іх. Яшчэ крышталоіды? Дзе? Я чуў гукі непрыемныя. Гэтыя халеры абсалютна бездапаможныя унутры гэтага самага. Унутры станцыі. Але халера ў космасе яны робяць да халеры шкоды. Ну, здаецца, ўсё. Так, дзверы зачыненыя. Сейфік. Дзень добрый. Дзень добрый. Трэцяга ўзроўню хакінг. Без праблем, таму што ў нас ужо 4-го. Ау. Ау. Опа. Що у нас тут? 2 нейромоды. Я бачу крышталоидов, якія разбиваются. Вы там откуль взялись, скотыняки? Вау! Вы бачили, як фізічна разляцелася усялякае смецце у бязважкасці? Кайфово. А гэта у нас што? Контрол панел. А што яна робіць? Ну давайте паспрабуем адрамантаваць, калі што загрузімся. Bridge access. New objectives. Шо? У нас тут ёсць лабараторыя, у якой нас не было. Нейкая лабараторыя прамянёў і хваль называецца. Bridge and Wave Lab. А дзе гэта? Вось гэта яно, ці як, ці што? А, ці для гэтага трэба заляцець у Hardwave, і там нейкія дзверы цяпер адчыненыя. Капец тут. Здавалася б, гульня даволі такая, ведаеце, камерная. То бок гэтая станцыя, яна, вядома, велічэзная, але насамрэч невялічкая. І тым не менш, тут столькі усялякага знаходзіш рэгулярна. І палутаць ёсць што. А! І шваркнуцца аб галавой ёсць аб што. Так, карацей, спачатку зазірнем сюды, потым, як я абяцаў, паляцім у лабараторыю псіхатронікі. Вітанкі дэкамацу, дзякую. Дарэчы, а роботаў няма, што ли? Крышталоіды пабілі ўсіх роботаў. Ухваляю. На ўсялякі выпадак бярэм драбавік.
Таму што я не ведаю, што нас зараз будзе тут чакаць. Захоўваемся. Хе-хе-хе. Тут мы, дарэчы, пасля абнаўлення станцыі яшчэ не былі. Таму можам сустрэць што-небудзь непрыемнае накшталт халеры злых роботаў, таму адразу зараз націскаем кнопку і стэлс. Хоба! Цішэй. Тут у нас safe space. Давайте глядзець. Здаецца, нічога небяспечнага няма. Не, так я О! Хтосьці лазіць. А, гэта свой. Ух, я спужаўся, хлопча. Гэтыя мілітары скатынякі, яны эфектыўна б'юцца з тэфонамі, і тэфоны з імі эфектыўна б'юцца. То бок, насамрэч, нам іх біць не абавязкова. Можна проста цкаваць іх адно на аднога, і яны тады адно адному пысу будуць біць. Дужа зручна. Так. Яшчэ мы перапрацуем у нас з-за да халеры набойчыкаў да лазернага гэтага самага, пры тым, што лазернага гэтага самага у нас няма. Касмічныя матылі. Дзякуй, зараз жарэм. Я нагадаю, што у нас дужа смачненька ўсё. У нас тут агуркі, блінчыкі і котлеткі. Таму я зараз жару штосьці зялёнае. А таксама закідаю ў рота блін з котлеткай. І гарбаткай запіваем. Кайфово. Дарэчы, таксама на метал можна перапрацаваць піва, якое у нас ёсць. Добра. І яшчэ... А вось гэта, дарэчы, мы перапрацоўваць не будзем. Я разабраў свой шокер, але зараз мы яго нанова створым. Я хачу паглядзець, як шокер працуе на нашых варагах, менавіта роботах. Смеці перапрацавалі. Дарэчы, нагадваю, што ў нас інвентар максімальны. Як вы можете бачыць, тут да халеры мест. А, так мы ж его не перапрацавалі. Вось ён ёсць. Я яго просто згубіў вачыма. Добра, што паглядзеў, інакш бы стварыў новы. Ён у нас абсалютна не прамацованы, і гэта яго асноўная праблема. Зялёная, значит, зелёная. Не, так я і жару зялёная. Агурок быў. А тое, што я да агурка даклаў яшчэ котлетку, гэта, ну, не абавязкова ж. Так. Бачце, які ён тут прышпільны? Ну, трошки махляр, так, трошки. Во, вось, дарэчы, ля, нас хтосьці заважыў? Чаму музыка баявая? Ага, сюды такі прыпёрліся ваенныя дроны. Ну што, давайте спрабаваць тады.
Зараз мы со стелса бахнем электрычнасцю. Захоўваемся. Вон ён, скатыняка. Ці дастрэлім мы? Не, здаецца, не дастрэлім. Падляці, калі ласка, бліжэй. Яшчэ адзін. Яшчэ? Нешта іх за да халеры. Гэта, бачце, яны друкуюцца ў кожным пакойчыку, куды мы прыходзім. Нас пакуль што не бачна, таму ось. Оба! Спрацавала! Калі дастаткова хутка гэта рабіць, то яно атрымліваецца. Зараз я зраблю і патлумачу, што я зрабіў. Я хакнуў. Алло, адчапіся. Я хакнуў ворага, падцягнуўшыся да яго ремоут-кантролам. Халера, які ён слабенькі. Давайте яшчэ раз. Давай. Да бляха, скачы ўжо. Слухайце, ты гэтак яно нашмат больш карысна атрымліваецца, то бок ремоут-кантрол у нас да халеры танны. Усяго толькі 5 псі. 5. То бок, вытрачаючы 5 маны, мы прыбіраем робота ворага. Давайте яго рамантанем. А, гэта не трэба рамантаваць. Вось гэта рамантанем. Хоба! І зараз яшчэ трэцяга хакнем. Ля! Ля! Ой, здаецца, не хакнем. Хутчэй, хутчэй, хутчэй! Поспели. Хух! Все, мы... Тут вылетело 3 дроида супраць нас, и всех 3 мы хакнули. Все 3 на нашем боку. Да ты разобьешься уже, ці не? Побитого мы добили. Тут у нас уже все, здаецца, палутана. Мы тут нават мэблю перапрацавалі. Хе-хе-хе. О, дарэчы. Дякую. Карацей, хакінг руліць. CN9 black box operator ready to deploy. Please stand clear. О, зараз яшчэ палутаем. Глядзіце, тут засталіся рэшткі нашых старых ахвяр. Aperture clear. Operator deployment resuming. А, тут надрукаваўся яшчэ адзін, яго забілі. Дзякую, хлопцы. Хе-хе-хе. Дарэчы, тут так яно зручна ляжыць. Давайте паспрабуем перапрацануць
Зноўку збярэм класічным чынам купу усялякага смецця Requesting new operator. і перапрацуем яго. N-CN9 black box operator ready to deploy. Then clear of aperture. Не туди! Хлопці, ратуйте! Visual contact. А калі бліжэй падбегчы? Не, калі ён б'ецца, ён не ўспрывае нас. Стой, не дабівай! Ну навошта ты дабіў яго? Зараз яшчэ адзін надрукуецца. Нейкая халера бясконцая бойка дроідаў атрымліваецца. Зараз давайте глядзець, ці надрукуецца яшчэ адзін. Requesting new operator. Во, new operator. Ой, скотыняка. N-CN9 black box operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. Колькі можна? Дайце мне спакойна зрабіць все тое, што я хачу зрабіць. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Каб хакнуць турелькі, трэба ўсяго толькі другі ўзровень хакінгу. Дужа зручна. Ля, не паспяваю. Але перыядычна, ось бачце, гэта рандом. Нарандоміла мне дужа-дужа непрыемную камбінацыю. І што тут зробіш? А нічога не зробіш. Дарэчы, не друкуюцца свежы. Log submitted. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Ля. Зараз накидаем. Perimeter secure. Resume. Program to assist. System alert. Repairs needed. Дарэчы, трэба будзе зрабіць яшчэ гэтых гранат. Слухай, ты задраў. Cleared. Call to actions. Мне не падабаецца, калі яны размаўляюць. Занадта гучна. Такое адчуванне, нібыта да людзей прыйшоў. У дрэнным сэнсе. Attitude adjustment required. Ниндзя павернулася з гулянак. У сэнсе не з гулянак. Шо такое? Ты яшчэ гномаў назбірала? Божухна. Що за пагрозы такія пайшлі? Що я зрабіў не так?
Ниндзя набыла дранікаў. Дякую величезны. Во, пляцкі зем'ячоны. Ну, вядома, набыла. За ўвесь час, колькі мы 10 разам, двойчы Ниндзя сваімі рукамі рабіла мне дранікі. Двойчы. Один раз забылася. Вітанкі табе, дарэчы, з чаціку. Але ось калі набываць, то гэта здараецца часцей. Таму лепш няхай набываецца. Таму што гаварыць яе зрабіць дранікі рукамі гэта велічэзная справа. Хоч атрымліваецца насамрэч няблага. Ты меня с кухни пинками выкидываешь. Ну правильно. Давай. Дарэчы, я бачу там скрыньку і штосьці ляжыць. Мы гэты кут так дагэтуль не палуталі. Дык так, ужо каштавалі і яны сапраўды нармалёва. Я ж ужо казаў, гэта самыя паўфабрыкаты тут на галаву, на 2 галавы вышэй, чым у Беларусі. Дальше жарко. Zone tag and stamped. Resume. Эй! Халера, не ўсё перапрацавалася, я бачу. Instrument IFF. Typhon class echoes validated. Давайте паспрабуем загрузіцца. Zone tag and stamped. Гэта аж велічэзнае пытанне, як кінуць гранату гэткім чынам, каб усё схапілася. І зноўку не ўсё схапілася. Да што ж ты будаш рабіць? Карацей, заўтра ў мяне перад экзаменам будуць дранікі. Дужа-дужа добрыя навіны. Давайте паспрабуем сюды кінуць. Я драгую. Рэт-рэт! Во, ўжо лепш перапрацавалася. Усё яшчэ не ўсё, але ўжо лепш. Flying CAP. Status extract. Да халеры металлу здабылі. Хе-хе. Эсь. О, яшчэ метал. Ну, турелька няхай будзе. Instrument IFF. Typhon class echoes validated. Хух. А, во, яшчэ бачу. Ось. Your TranStar personnel please stand down. Так, нам трэба зрабіць і яшчэ вось гэта хацеў залутаць. Тут у нас радыяцыйны фон павышаны, але тут штосьці ляжыць. Бяжым, бяжым, бяжым. Залуталі 2 гранаты і чарцёж, як рабіць ключа. І ў выніку у нас 86% радыяцыі. Так. Ну так я ж яе не сырую злопаў. Я калі гатаваў сабе моркву, туды вкінуў яшчэ памідор. Смачненько. Но прыгатаваная памідорка гэта амаль што як кетчуп. Так, дзе я? Што я? Эти. О, виноградик пайшоў. 22 металла, 42 хіміі, не халеры сабе. І мы можам зрабіць сабе яшчэ нейрамод. Бяром. Зробім... Што мы яшчэ хочам зрабіць? Мы яшчэ хочам зрабіць набойчыку для драбаша.
З авакады можна цукеркі рабіць? Як гэта працуе? Ну, в сэнсе ператапіць яе на цукровы гэты самы сіроп фактычна. У нас ежы ні халеры няма. Таму трэба лікавацца класічным чынам. А боже, ні халеры сабе вычварэнства. Гучыць занадта складана. Смачна? Ну, магчыма. Я больш дранікі люблю. Так, колькі у нас набойчыкаў на пісталет? На пісталет трэба зрабіць яшчэ набойчыкі. Дзе яны ў нас? Во. З дранікаў складана зрабіць цукеркі? Ну не скажы, не скажы. Мы ж ужо размаўлялі наконт таго, як у Германіі ўжываюць дранікі з цукрам, дранікі з гэтым самым, з варэннем. І я ўжо на стрыме гэта каментаваў, у тым сэнсе, што я пакаштаваў, як на смак дранікі з яблыкам. І дранікі з яблыкам досыць смачныя. Адпаведна, і дранікі з варэннем таксама мусіць быць смачненькія. А што тут так цёмна? Ля, а што тут так цёмна? Вся электрычнасць накрылася. Вось у гэтым месцы ёсць нейкая схованка. Вось сюды трэба паставіць штосьці. Трэба штосьці знайсці і паставіць, і тады штосьці адкрыецца. Таму давайте зараз паглядзім да халеры наўкол. Во! Бутэлька, якая падпісана як тамблер. То бок кідаецца ў вочы, што гэта насамрэч ні халер, ні бутэлька. Оба! Опа-на! Лоренцо Кальвіна Кэбін? І два нейрамода. То бок мы здабылі картку да пакойчыка Лоренцо Кальвіна. Дужа-дужа няблага. Тут у нас все прачытана. І за гэта здабылі ачывачку. А ніводнага дня без ачывачкі. Але што тут у нас адбываецца? Хутчэй за ўсё праз тое, што мы вось адкрылі праход у лабараторыю промняў хваль. У нас літаральна па ўсёй гэтай самай мясцовасці рубанула святло. Як вы можете бачыць, абсалютна цёмна, пры тым, што раней тут было нармалёва. Ага, і тут хтосьці ходзіць. Ну, у тым сэнсе, што гэта дакладна фантом. Палымяны халера фантом. Не хухры-мухры. Ні халеры не бачу. З палавянага фантома вылезла два міміка.
Ледзь адбіўся. Але здаецца ўсё? Ці не ўсё? Музыка ўсё яшчэ трывожная. Хоч ад ранікаў ухваляю. Дарэчы, калі я быў якім-небудзь фантомам, я б дакладна быў бы вогненным, палымяным. Таму што, ну, фактычна гэта... Ты ашалеў ці як? Скатыняка мімік. Фактычна гэта ось магчымасць бясплатна рабіць ежу. У тым ліку смажыць дранікі. Давайте нарэшце адрамантуем гэтую халеру. То бок у цябе ёсць магчымасць колькі заўгодна смажыць. Вяртаем электрычнасць на месца. Дзень добры, дзень добры. Табе не трэба ані патэльня, ані духоўка, а нічога табе не трэба. Просто бяры і смаж. Так, там мы былі. Тут мы перапрацоўвалі усялякае. Бля, я кагосьці чую. А каго я чую? Глядзіце, што я ў мінулы раз не заўважыў. Нычка з матэрыяламі. Дзесьці вышэй за гэтае месца хтосьці гупае нагамі. Не бярэцца, халера. Так, сейф ламанулі. Тут мы ўжо ўсё забралі. Нічога новага, здаецца, не з'явілася. Але там хтосьці гупае нагамі. То бок, можна сюды залезці? Сур'ёзна? Дзе там гэтая лабараторыя? А, во, ось у той бок. То бок яна на другім паверсе. У гэтым месцы, але на другім паверсе. Окей. Сюды я не дарма зазірнуў. Але трошкі ўсё ж таки дарма. Дарэчы, трэба пахіліцца. І адрамантавацца. І захавацца, вядома. Дзень добры, дзень добры. Што у вас тут робіцца? Вось яна, лабараторыя промневых хваль. Тут нічога не захавана. Ай-яй-яй-яй, захавана. Захавана, захавана. Глядзіце, што мы знайшлі. Нычка! Што ў нычцы? Адзін нейрамод. Прышпільна. Таксама прышпільна, што да нычкі вядуць крывавыя сляды. Неблага, неблага. Так, ну што, пайшлі? Новая лакацыя. Здавалася, мы ўжо тут усё абшманалі, але ж не, новая лакацыя. Яна, хутчэй за ўсё, будзе невялічкая, тым не менш. Шо? Там роботы швендаюцца? Ну, туды мы яшчэ дойдзем. Цішэй там.
сыкатно. Так. День добрый. Ага. Вітанкі, вітанкі. Як ваші справи тут така? Газовий балон. Хтось гупає. Гэта у нас залічылася як квест. Просунувшись сюди, ми виконали квест. Окей. Там у нас картка заблокована. Обнести станцию, сдать ее на металлолом, так мы ж менавіта гэтым тут и займаемся. Менавіта. Ля, а як сюди пролезти? Эдя. А, сюди можна пролезти як міміку. Картка у нас есть? Картки нема. А хто у нас там гупає? Ля, страшно. Окей, як мімік ми зараз туди пролезем. Пинк. Зараз. Зараз все буде. Божухна. А, гэта вось мы зараз будем над тым месцам, дзе толькі што былі. Тая лабараторыя. Эть. Скокай. Скокай. Скокай, тебе кажу. Во, пролезли. Ля, гэта літаральна тое месца, дзе мы зараз швэндаліся і не маглі пролезці. А цяпер, бачце, пролезлі. Толькі навошта? Адсюль выйсця няма. Прышпільна. Окей. Незразумела, але цікава. Зараз у нас будуть тесты. Мы будем назирать, як менавіта ўплывае Q-Beam на тыфонаў. Фіга сі. А гэта тая ж самая, што ў нас была? Ці нейкая іншая, эксперыментальная? Не, здаецца, гэта тая ж самая. Q-Beam, ну. І набойчыкі да яе. Органик материал. І полутали трошки фантома. Але ж, як нам пролезти ось сюди? Треба картка. Blackbox Lab. Вилазь! Вилазь! Як до тебе добраться? Ну, вядома, гэта не спрацавала. Так. Імейл з назвай «Злодій». Злодія треба спиніць, бла-бла-бла. Ну, трошки... А! Гэта што зараз было?
Я зараз не зразумеў. Алло? Ён неяк зашпуліў па мне, не гледзяш на тое, што дзверы зачыненыя. Блин, я хочу да яго пролезці. Але дзе шукаць картку, катэгарычна не зразумела. А яшчэ мне боляча. Так. Штосьці не цікавае. Некія размовы. Картка ў каго? Шаноўны. Што ж так страшна-то? Ну, карацей... Давайте яшчэ раз паспрабуем залезці туды. Але ну там ж ні халеры няма, навошта туды залазіць? Карацей, вось мы адкрылі новую лакацыю. Цалкам новую, абсалютна. Мы сюды аніводнага разу не заходзілі. І ў гэтай новай лакацыі у нас яшчэ ёсць месца, куды пралезці, куды мы зараз пралезці не можам. Для таго, каб туды пралезці, нам трэба картка Black Box Lab. О, дарэчы, у нас, здаецца, быў такі квест. Black Box Project. Знайсці Джоша Далтона. Designer in Hardware Lab знік. Давайте знойдем Джоша Далтона. Окей. Для таго, каб знайсці Джоша Далтона, нам трэба далезці да кампухтара бяспекі. О, мы тут былі толькі што. Надойчы. І ў гэтым кампухтары Джоша Далтона знайсці. Ой-ой. Вышел, называется. Откуда ты тут взялся? Фантом. Прошпильно. Давайте... О. А не, ён зламаны. Ён закарабчаны. Я думаў у сваю маду аднавіць, але ён закарабчаны, халера. Хе-хе. Прыгоженька. Бачучы, што там у нас мігаці святло, хутчэй за ўсё, тут яшчэ ёсць з кім пабіцца. Таму не спяшаемся выходзіць са стэлсу. Ідзем асцярожна. Глядзім ва ўсе бакі. О, тут ежа да халеры. Я надойчы скардзіўся, маўляў, ежы не засталося. Але трошки засталася. Нейкі алкаголь элітны, дарэчы, знайшлі. Ёсць тут з кім пабіцца. Экзіт. Я бачу, ёсць каго палутаць. У нас тут засталіся рэшткі папярэдніх роботаў, якіх мы білі. Гэта добра. Яшчэ, як вы можаце заўважыць цяпер, калі мы прамацавалі наш стэлс, мы цяпер ходзім
Тихо. Доктор Торнштейн. А, ну гэта мы ўжо чыталі. Яно пазначана як важнае, але мы гэта ўжо чыталі. Дзень добры. Ёсць тут хто злы? Здаецца, не. Так, тут у нас палутана ўсё даўно. Тут таксама палутана. Дарэчы, колькі у нас нейрамодаў там? 8, не халеры сабе. Калі мы паспелі паназбіраць аж столькі. Ах. Што мы прамацуем? Давайте думаць. Шчыт. Не. Мы стелсавыя хлопцы, таму нам трэба не шчыт. Я б прамацаваў ремоут контрол, каб можна было яшчэ з большага далёка ламаць роботаў, хакаць. Што яшчэ ёсць? У нас ёсць рэгенерацыя. У нас ёсць абарона. У нас ёсць... Мы можам ствараць фантомаў. Ну, гэта такое сабе. А, я збіраўся, дарэчы, прамацаваць вось гэтую галіну. Тут у нас прамацована, бачце, нас электрычнасць, па-першае, больш слаба б'е. Па-другое, электрычнасць, калі нас б'е, яно нам аднаўляе ману. Але гэтая здольнасць не надта карысная, як выявілася. Таму што ўсё адно электрычнасць забівае даволі хутка. Хачу вось гэтае. Мімікрыя 3-го ўзроўню. Бляха! Мімікрыя, халера. Хавайся! Да лезь! Залазь под стол! На нас дзесьці палюе. Кошмар, вон ён. More specimens required. Шанец праверыць мімікрыю. Я не ўпэўнены, што гэта спрацуе на яго. Стэлс з ім працуе якасна добра. А вось мімікрыя не надта. Калі што, я ведаю, куды бегчы, калі ён зараз... Цішэй, калі ласка. Калі ён зараз рване да нас, мы пабяжым у... Там ёсць тоннельчык невялічкі. Паміж гэтай залей і наступнай. Такая трошки вентыляцыя. Які ж ён жудасны, божухны. А! Ён усё ж таки нас бачыць. Ля, я не дастрэліў да яго. Ён нас бачыць, але у яго няма магчымасці да нас дастаць. Ты ж сюды не залезеш.
А! Да колькі ж табе трэба? Дзе ты там рыкаеш? А! Боляча! Хілімся, хілімся. Ха! Забілі. Насамрэч гэта зараз даволі лёгка, таму што ў нас вось гэты кінетычны удар, якім я яго забіў, ён у нас аж 3-го ўзроўню, то бок максімальна прапрацаваны. Але было страшна ўсё адно. Я аж забыўся, што хацеў зрабіць. Што я хацеў зрабіць? Шчыра кажучы, не памятаю. А, мы хотели знайсці... Кого мы хотели знайсці? Мы кагосьці хотели знайсці. Hardware Lab... Джош Далтон. О. Ён у нас у Гатсе. Бляха, выбачаюся. Спадзяюся, ніхто зараз не прыбяжыць. Так, а чаму там у нас не палутана? Я штосьці не зразумеў. Нейкія пляшкі ляжаць. Шампусік нейкі. Мы ж тут былі. Ну, бачце, гэты залутаны. А бутэлькі чамусьці не залутаныя. І чыпсікі хтосьці забыў. Там мы былі. Там мы таксама былі. Яшчэ бутэлька, не зразумеў. Непарадак. А там ёсць кудысьці праход? Ля, шо адразу эмбіент жудасны. Божухна, вы паглядзіце, як ён заныканы. Вітанкі. Грэгары Кенрэл. Стырыў нейрамод, схаваўся ля столі і памёр. Капец, тут все прышпільна зроблена. Я нагадаю, што на гэтай лакацыі мы ўжо двойчы былі. І мы ўсё яшчэ знаходзім усялякія цікавыя нычкі, усялякае цікавае і смачнае. Дык, бачыш, мы знайшлі нябожчыка. Магчыма, гэта ён тут бухаў? О, яшчэ набойчыкі. І мы толькі зараз яго знайшлі. Ключык? А чаму я не забраў ключык? Дарэчы, а ключык можна разабраць? Я нагадаю, у нас цяпер ёсць здольнасць рабіць вось так. І з ключыка мы атрымліваем одну запчастку. Запчастак у нас цяпер ужо да халеры. Repair Max. Repair Max. Целая... О, пистолет побитый. Repair Max. Идеально. Хух. Яшчэ можна, дарэчы, палутаць кветачкі. І тут мы, здаецца, ўсё залуталі. Всё ж залуталі. Ну, тут у нас... Так, мы глядзелі вось сюды. Мінулым разам. Все палутана, файна. Але ж, бляха, як прышпільна.
Хі-хі-хі. Яшчэ зноў ж такі трэба аглядаць усе пакойчыкі нанава на прадмет чырвоных ліхтароў. Таму што там, дзе чырвоныя ліхтары, там у нас схованкі кантрабандыстаў. Вось гэткія месцы, але з чырвонымі ліхтарамі. Давайте, дарэчы, мусіць праверым. Так, тут у нас все палутана. Палутана. Якое зручнае месца, каб лазіць. Давайте праверым. Вось. Не, бачыце, калі няма чырвонага ліхтара, то нават не открывается. А там у нас ужо космос. А тут мы адсюль збеглі толькі што, калі да нас пачаў набліжацца кашмар. Але цяпер ужо ўсё добра. Давайте яшчэ раз паглядзім, ці не забыліся мы на штосьці. Тут у нас все палутана, палутана. Так. Нам, атрымліваецца, трэба знайсці гэтага жэўжыка, Дарыка, Даліка, не памятаю як. У яго мусіць быць картка да той часткі лабараторыі промняў і хваляў, у якой мы не пролезлі. Пакуль жарым блінчык з котлеткай і гурком. Дякую, дякую. Ariana_Pramushaya. Jarish Tosti Salonaya. Жару, жару. Так, у нас тут все максимально дрэнна, як заўжды. Гэтую халеру можна адрамантаваць, але не ведаю, шчыра кажучы, навошта, таму што гэта у нас фае для крышталовай дыскатынякі. А ў фае у нас ёсць наш кабінет. В нашем кабинете мы можем зрабіць абсолютно все, что заўгодна, потому что там стаіць усе станки. Что гэта за гукі такія? Іншапланетная прыгожая халера працягвае разрастацца ва ўсе бакі. Збіраем кветачкі. Ці ёсць тут хто жывы? Ёсць тут хто-небудзь жывы і злы? Гучыць так, нібыта ёсць. Ага, это роботы. Я ўжо зноўку забыўся пра роботаў. Давайте спрабаваць іх фарсіравана ламаць. Чыняйся.
Так, здаецца, бяспечна. Хопа. Дзверы зачыніцеся, дзякую. Тут у нас ляжыць Михаіла і Ігве. Я іх не забіваў. Іх забіў кашмар, які сюды заляцеў і нарабіў шкоды. Я ў гэтым не ўдзельнічаў. Чэсна. Ты зрабіў гэта. Ад студзеня да мяне. Джейсон Чанг. Цішэй. In the cafeteria until 9 a.m. Так, тут у нас усё абшукана. Давайте перапрацуем смецце всялякае. Гэта закидываем, а яшчэ увесь алкаголь закидываем, таму што на халеры нам алкаголь. Ежу пакінем. Перапрацоўваем. І зараз можна будзе нарабіць нейрамодаў. Але, шчыра кажучы, сыкатна, таму што зараз я нараблю нейрамодаў і зноўку прабяжыць кашмар. Мы можам стварыць 3 нейрамоды. Ну і, вядома, зробім яшчэ трошкі набойчыкаў. Давайте глядзець, колькі ў нас нейрамодаў. Нейрамодаў у нас 7. Няблага. Што мы прамацуем? Магчыма, можна дачакацца яшчэ аднаго нейрамода і максімальна прамацаваць стэлс. Гэта ў нас што? Павышае здароўе. Бяжым, хаваемся, караскаемся хутчэй. Слухайце, вось гэтую галіну, мабыць, варта было прамацаваць. Скокаць Incredible High і дужа хутка бегаць. А гэта ў нас што? Firearm. І гэта таксама можна было прамацаваць. Усё ж такі зброяй мы актыўна карыстаемся. Але я лепш спачатку вось гэта прамацану. Здароўе нам не тое, каб трэба, а вось бегаць, хавацца, караскацца і спрынціць хутчэй. Гэта мне падабаецца. Бляха, Грант Локвуд. Усё яшчэ дзесьці там. Ну, дарэчы, мы сапраўды больш актыўна рухаемся цяпер. Мне падабаецца. Так, там мы ўжо былі паўсюль. Давайте спрабаваць ламаць роботаў. З роботамі трэба асцярожна, таму што ў адрозненне ад нашых звычайных аператараў, гэты скатынякі актыўна лётаюць. То бок яны падымаюцца ў вышыню
і апускаюцца з яе. Як ім стрэльне. Так. Хова. Даляцеў. Адсюль больш зручна назіраць. Я дакладна бачыў, што найменш аднаго робота. Multiply objectives. Але дзе гэтая скатыняка, я штосьці не ўхаплю ніяк. Дарэчы, зноў ж такі, уважліва глядзім у розныя бакі, каб калі што заўважыць чырвоныя ліхтары. Ля! Ён мяне заўважыў. Ну так ідзі да мяне. Ну калі яны ў баявым рэжыме, іх ужо нельга ламаць, на жаль. Трошкі ёсць абмежаванне на нашай гэтай здольнасці. А куды ты паляцеў? Сюды? Сур'ёзна? Ён там б'е посуд, чуеце? Ну слухай, шаноўны, ты супакойся. Я цябе ламану. Ідзі да мяне. Ідзі сюды. Не ламаецца скатыняка. Ну ідзі ў сраку тады. Калі што, прыбяжыш, мы цябе заб'ем. Тут, дарэчы, у нас, бачыце, ляжыць кашмар. Тут мы таксама забівалі кашмара. Тут у нас моцна разраслася гэтая халера. А мне цяпер хочацца абысці ўсю станцыю і каб дакладна знайсці ўсе гэтыя халера ліхтарыкі чырвоныя. Кантрабандысцкія. А з кім ён б'ецца там? Стоп, хакінг. Калі мы дабіваем аператара, ёсць імавернасць, што надрукуюць новага. Калі мы хакаем аператара, то новага не надрукуюць. Таму гэтым трэба скарыстацца. Хух. Всё. Мы яго нават адрамантуем. Каб ён быў на нашым баку. Все, цяпер можна бяспечна швэндацца тут у пошуках нычак кантрабандыстаў. О! Стой! Чаму мне не дазваляюць ператварыцца ў міміка?
У кавалак міміка я ператварыцца магу. А ў самога міміка, на жаль, не. І пры гэтым ёсць ачыўка за ператварыцца ў міміка. Слухайце, што мы яшчэ не спрабавалі. Дзе там гэты робот? Алло. Дзе ты там? Піліп. А, во. Ай, глядзіце. Слухайце, мы можам лётаць, літаральна лётаць, дзе заўгодна. І нават страляць можам. Вы паглядзіце, як гэта прышпільна. Кайфы. Мне спадабалася. Дзеля гэтага варта было прамацаваць мімікавасць 3-го ўзроўню. Па эмоцыях адбілася. Так, тут мы былі. Зноў ж такі аглядаем усё на прадмет чырвоных ліхтароў. О. А тут мы, дарэчы, не былі. Я гэтую чырвоную трубу не памятаю. У космосе яшчэ да халеры месца, дзе можна знайсці штосьці цікавае. Звонку станцыя гэткая ж велічэзная, як і ўнутры. Раптоўна. Так, тут мы былі. Гэта ось наш таемны праход. У наш кабінет адсюль можна прыйсці. Гэта, дарэчы, таксама мы зрабілі. Attention. Station leadership has issued an alert. All personnel should report to muster stations immediately and await further instructions. Так, сюды мы залезлі ж, здаецца. Тут у нас все добра. Яшчэ дзеля чаго варта абходзіць рэгулярна ўсе лакацыі, гэта дзеля месцаў, якія мы не заўважылі, якія не залуталі. То бок ось папярэдняй лакацыі мы літаральна знайшлі аж цэлую лабараторыю, у якую яшчэ трэба будзе павярнуцца, таму што мы яе залуталі не ўсю. Капец проста. Бананапіл. Тут мы ўсе хлутанулі. Б'янка вітанкі. Тут у нас побитая турелька. Хе-хе-хе. Сігналізацыя працуе. Там мы таксама былі. А Шаттл Бэй. Шаттл Бэй гэта хіба не галоўны сюжэт? Не, галоўны сюжэт у нас ось тут така. Дарэчы, а што ў нас зараз па галоўным сюжэце? Лазеры ў робота міміка сапраўдныя. Я упэўнены. Ну, але трэба будзе спачатку паэксперыментаваць. Трэба упэўніцца. Так. Рэйпаўмен. Залезьте ў кампухтар Дала. Камандар Уолтер Дал. Консультант. Бла-бла-бла. Алекс не хоча сустракацца са мной, таму што тэхнічныя афіцеры Даля заблакавалі яго ў сістэме. Ага, ну складана насамрэч. Але па сюжэце, як я казаў, па сюжэце мы з вами пойдзем калі-небудзь трошкі потым. Спачатку, ну бачце, Шаттл Бэй. Галоўны сюжэт у нас таксама ў Шаттл Бэі.
Шаттл Бэй, дарэчы, здаецца, мы яшчэ не былі ці як. Ну, таму што там аэрлок не адкрыты. Мы былі на Карго Бэй, а Шаттл Бэй гэта яшчэ адна лакацыя, на якой нас пакуль што увогуле не было. Капец. Dallas Exterior. Арбарэтум. А, ну гэта збегчы. А, і, дарэчы, у арбарэту межа ключ Алекса. Ну, яго, вядома, можна будзе падабраць, але не абавязкова. Вось, насамрэч мяне цікавіць вось гэтая халера, таму што там у нас, бачце, колькі ўсяго. Там, па-першае, ёсць ткач, якога мы не знайшлі. Там Джош Далтон. Там лазер. Вось менавіта ў гэтым месцы мы мусілі ўпершыню падабраць лазер. І яшчэ вось наладзіць сістэму з тым самымі, з перасоўваннем цяжкасцей, але гэта, ну, нешта мне не хочацца. Там, хутчэй за ўсё, трэба, там, калі мы запускаем сістэму, даецца 7 хвілін, то бок, хутчэй за ўсё, трэба просто пераадолець гэты ўвесь шлях за 7 хвілін і націснуць яшчэ одну кнопачку. Рабіць штосьці на хуткасць мне не падабаецца. Але знайсці Джоша Далтона і пралезці ў лабараторыі промневых хваль мне б хацелася. Таму зараз мы пойдзем у арбарэтум, там забярэм гэты ключ на ўсялякі выпадак і залезем у ГАЦ. Дзе у нас ліфт? Вось у нас ліфт. А чаму ён заблакаваны? А, ён не на гэтым паверсе, таму што. Ховаем. Арбарэтум. Раз тое, што шахта ліфту моцна паросшая гэтымі ніцямі да халеры, заўжды ёсць імавернасць, што ліфт спыніцца і да нас завітае фантом. Такое ўжо было. Даволі хорарна адчувалася. Я штосьці захрас. Ну што, вітанкі арбарэтум. Бляха, ну з магчымасцю у аператара ператварацца гэта піпец як добра. Прычым, калі мы ў штосьці ператвараемся, мы ўсё яшчэ можам карыстаць іншыя нашы суперздольнасці. Нас ніхто не абмяжоўвае. То бок мы можам ператварыцца ў аператара, шпуляць лазерам і адначасова лупашыць гэтым самым. Good morning, Talos. Our resident counselor, Dr. Cole, Тише. would like to encourage anyone experiencing symptoms of disturbed sleep, chronic stress, or anxiety to schedule an appointment in the trauma center. Дрэва знайшлі, і гэта было дужа кайфово, таму што дзякуючы гэтаму мы адкрылі склад дужа-дужа добрый. Так, стоп, стэлс. Я бачу, там у нас робот. Спрабуем яго па стэлсу ламануць. Чынісь. Да, бляха, не атрымалася. Дрэва з ініцыяламі насамрэч дужа сумная гісторыя, у тым сэнсе, што... Ну, я потым яшчэ раз распавяду. Хоба! Бляха! Які калідор смерці. Лезь!
Фух. А там яшчэ бачу аднаго. Стой. Ламаем. Ля, такі ж самы, сур'ёзна. І нават у тых жа самых месцах з'яўляецца. А не ў тых жа самых. Всё? Всіх хахнули? Здаецца, ўсіх. Ну, слухайце, гэтак піпец, як файна ў тым сэнсе, што мы столькі набойшчыкаў эканомім. Дык вось, пра дрэва. Ля дрэвы з ініцыяламі мы знайшлі адну з тых, каму гэтыя ініцыялы былі прысвечаныя. Адна з тых, чыі гэтыя ініцыялы. Адна падружэнца клікала іншую у склад, у той самы склад, картку ад якога мы ў гэтай схованцы знаходзілі. І калі мы прыйшлі ў гэты склад, там было ўсё да халеры прыгожа, то бок зробленая сцежка з кветачак, там шампусік наліты, ўсё дужа-дужа рамантычна, але паненка, якая мусіла чакаць на гэтым складзе, яна ўжо ператварылася на фантома. То бок, адна памерла, літаральна ля таго дрэва, другая ператварылася на фантома. Яны адна да адной не дайшлі трошкі. Романтычна і сумна. Так, што я хацеў зрабіць? Я, дарэчы, хацеў зрабіць вось, гранатак трошкі. Пячальна, так. Зараз мы забярем той ключ. Дарэчы, я штосьці не разумею, чаму ключ нас кудысьці ўніз. А куды гэта нас вядзе? Тут надрукаваліся новыя жэўжукі? Ну, здаецца, не. А, ну гэта ліфт, божухна. Гэта ліфт. Гэта выхад у космас. А, так ключ там? Сур'ёзна? Мне здалося, ці мы прабеглі міма роботаў. Ну, гэта у нас гэты самы збегчы адсюль. Але мы ўжо збягалі адсюль. Нам цікава цяпер ужо даглядзець, чым гэта скончыцца. О, дзякую. Музыку такую подрубілі, таму што думаюць, што мы зноўку збіраемся збегчы. Так, здаецца, там былі роботы, таму давайте іх паспрабуем ламануць. А, не, гэта наш. Гэта наш, а гэта... Дзень добрый. Дык пачакайце, а чаму яны нашыя? Адкуль яны нашыя? Там што, гэты станок ён адхакнуўся ці што?
Дзе ён? Бляха, ні халеры не бачна з гэтымі ніткамі. Дзе яны тут друкуюцца? Вось. Ды не, яно ўсё яшчэ хакнутае. А чаму тады, а як? А, дарэчы, мы ж з вами так не дайшлі да моста, да капітанскага мосціка, таму што там нас зноўку сустрэў кашмар. І вось зараз можна нарэшце дайсці. Захоўваемся. На всялякі выпадак пакідаем вось гэтую ремоут контрол, каб калі там будуць роботы, а там хутчэй за ўсё будуць роботы, іх ламануць адразу. З іншага боку, ну глядзіце, яшчэ ёсць імавернасць такой сітуацыі. Там быў кашмар, ён некаторую колькасць роботаў заваліў, потым надрукаваліся новыя роботы, ён іх заваліў, надрукаваліся новыя роботы, дабілі кашмара. Вось гэта што? Што вось гэта зноўку было? У мінулы раз таксама гэткае было. І ў той раз адразу з'явіўся кашмар пасля гэтага. Мімік бегае. Слухайце, магчыма, у яго ператварыцца можна толькі па стэлсе. Не атрымалася ператварыцца. Ну, слухайце, мабыць, трэба будзе пагугліць. Таму што ёсць ачыўка за ператварыцца ў міміка. А ось наўпрост у міміка ператварыцца нельга. Хутчэй за ўсё трэба скарыстацца момантам, калі ён нас не бачыць, то бок па стэлсе. Ці, магчыма, калі ён у выглядзе чагосьці і тады ператварыцца ў міміка. Складаная, карацей, халера. О, дарэчы, а не пабітая. Я думаў, што адрамантавалі шкло. Але, дарэчы, трошки адрамантавалі, таму што яно было больш пабітае. Павылазілі скатынякі гэткія. Не зіхаціць нічога. Скатыняка! Гэта было боляча. Зафіксаваць спінагарматай, дарэчы, добрая ідэя. Давайте паходзім трошки спінагарматай і паспрабуем. Можа і спрацуе. Сітуацыя трошки ускладняецца, што канкрэтна гэтыя мімікі, яны больш высокага ўзроўню за звычайных мімікаў, і мы іх не можам сваім псіхаскопам заўважыць. Пентаграматы. Так, дарэчы, у нас тут все пачытана. Все пачытана. Шо? Сюрпрайз. Изуми, сюрпрайз birthday party. Real cake. Сапраўдны торт. А, так вось, у нас тут така birthday party. Ну, не надта паспяховая, але ось happy birthday. Тут мы ўсё да халеры. Стоямба! Можна мне ў міміка ператварыцца? Не дае, слухайце. Давайте збяжым. Пачакаем, магчыма, яго зараз адпусціць, ён у штосьці ператварыцца. Ператварыся ў штосьці. Скатыняка ты. Бязглуздая.
Не атрымалася. Moving. Але я чую яшчэ аднаго, здаецца. Звычна скарыстаўся псіхаскопам, пры тым, што псіхаскоп іх не бачыць зараз. Нагадаю. Operator approach. Так, тут у нас все залутано. А тут не залутано. Тут мы таксама ўжо былі. Гэта у нас з таго боку экрану. Гэта што за гук быў? Спадзяюся, гэта не кашмар, які раптоўна дзесьці вылез. Слухайце, ёсць адчуванне, што тут таксама штосьці захованае. Бачце, якія зручныя гэтыя сходы. Я сюды не залазіў раней. Цалкам імаверна, што сюды хтосьці залез і памер тутака. Яшчэ вышэй можна? Можна. Можна яшчэ вышэй. А, халера. У нас насамрэч прамацаваныя нашыя фізічныя здольнасці, таму мы мусім даваць рады ў гэткіх момантах. Але вось тут як зрабіць? Ну, магчыма, пентагарматай можна вось так бахнуць, такі хоба. Оба, залезлі, бачце? Пентагармата руліць. А, яшчэ вышэй можна залезці. 100% туды хтосьці закараскаўся і памер. Максімальна далёка ад мімікаў і ад чаго заўгодна ўсяго іншага. Так, дзе-небудзь, каб было больш зручна. Вось тут няхай. Ледзь не гахнуся. О, дарэчы. Прапусціў лут, трэба будзе забраць. Халера. Я ж ведаў. Я ведаў, што я гахнуся. І зноўку. Платформінг не маё. Да бляха, ну я ж стаяў там, алё. Во. Яшчэ раз пройдземся. Вышэй ужо, здаецца, нічога няма. Таму калі што ёсць, то ёсць вось тутака. Але тут ні халеры няма. Дарма караскаліся. Ну, зато і упэўніліся. О, а вось там, мяне здаецца, не было. І адразу музыка напружаная пайшла. Захоўваемся. Ля, капец. Мы ўсё ж такі знайшлі штосьці новае. Я спадзяваюся, што хоць у гэтай лакацыі мы
Усё як раней было, так і засталося. Але ж не. І тут мы таксама штосьці новае зашлі. Вось гэта што за кампазіцыя, глядзіце? Стаіць філіжанка, на яе накіраван пражэктар, халера. Да халеры падазрона, вам не здаецца? А гэта куды праход? Захоўваемся. Не, гэта была звычайная філіжанка. Так, вось адсюль мы прыйшлі. Логава кашмара. Ну, слухай, хутчэй за ўсё гэткага не будзе, таму што яны спаўняцца з энергетычнай бездані рандомнага нічога. І хутчэй за ўсё ў іх няма ніякіх гнёздаў, але было б кайфова. Кашмар гэта цікавы моб. Яму б што-небудзь ось гэткае насамрэч пасавала б. Да шо за гукі такія жудасныя? Сур'ёзна? Мы сюды выйшлі? Гэта літаральна ўваход, гэта вось там, дзе мы... А чаму я так павольна хаджу? Это вось нам цяпер. Вось сюды мы зайшлі, вось тут соўкаліся. А там быў уваход абсалютна побач. І больш таго, гэты ўваход можна было пабачыць. Бляха, прышпільна. Ну гэта, ведаеце, штосьці такое спецыфічнае для абсалютна стэлсавага праходжання нейкага. А, і яшчэ нам трэба паглядзець ва ўсе бакі. Можа, якая Ну, насамрэч, было б дзіўна, калі б кантрабандысты схавалі штосьці літаральна на капітанскім мосціку. Але, ну, імавернасць ёсць. Вось гэта месца настолькі капітанскае, наколькі капітанскім можа быць нейкае месца. Тут мы ўжо ўсё палуталі, тут таксама. Вось гэта літаральна месца капітана. Так, неякасна адлюстроўваецца ў нас талас. Мільгаціць, святло глючыць. Так. А туды можна пралезці. Навошта туды можна пралезці? Навошта сюды можна пралезці? Капец. Не, тут, здаецца, ўсё спакойна, ўсё як было. Амаль што нічога не змянілася. Вядома, знайшліся новыя атыфоны, але акром гэтага, здаецца, ўсё спакойна. Зараз яшчэ трэба будзе зазірнуць на палубу эскейп-подаў. Ля, якое вы паглядзіце, якое яно праросшае. Яно ўсё буйней і буйней. Дарэчы, яно раней было не гэткім буйным.
Будзе прышпільна, калі вось гэтыя залатыя ніткі яны разрастаюцца ў рэальным часе. Все, вырубілі. Карацей, зараз зазірнем. Так, все як было. Зазірнем яшчэ ось сюды. Эскейп-поды. Магчыма, там будзе штосьці цікавае. Таму што штосьці я такое бачыў, штосьці я трошки сабе заспойлерыў. Звязанае менавіта ось з эскейп-подамі. Нейкі квест, якой мы пакуль што не знайшлі. Дарэчы, гэта не тутака у нас была зламаная нейкая кнопка і трэба было яе адрамантаваць. Но відаць не, таму што яны ўсе цэлыя. Ось тут мы знайшлі кока і дабілі яго. Слухайте, а калі запусціцца, калі ініцыялізаваць запуск? Давайте захаваемся і паглядзім, як ён тут працуе. Ага. Закрыть дверь. Зачиняемся. This escape pod is currently experiencing a malfunction. Engineering has been notified. Please use another. Ясно. Эскейп-поды наш ось гэты вораг даль таксама блакануў. Шкада. Ну не тое, каб я спадзяваўся, што яна спрацуе, але ўсё адно шкада. Так. Ну шо, шаноўныя, як на мяне на сёння хопіць. Давайте зараз паглядзім, каго можна рэйдануць. І працягнем швэндацца заўтра. О, там біляшак стрыміць Summer Game Summer Fest. Вышел уже, нет? Рейд. Дякую. О, понеслася. Дякую. О, понеслася. Дякую. Заўтра мы дашвэндаемся і, магчыма, ўжо трошки распачнем сюжэт. Мы добра так адпачылі ад сюжэта. Варта ісці далей, мабыць. А зараз пойдзем глядзець, як там каточак і біляшак Summer Game Fest праводзяць. Good morning, Talos.